Матэрыялы для 3D-друку, палімеры для чыгункі і нават касмічнай станцыі. Інстытут механікі металапалімерных сістэм імя Белага адсвяткаваў 50-гадовы юбілей. З гэтай нагоды ў гарадскім цэнтры культуры прайшла выстава навуковых распрацовак. Працягнуліся ўрачыстасці ўзнагароджваннем супрацоўнікаў і вялікім канцэртам. Падрабязнасці ў сюжэце Марыны Джалы. Першы намеснік старшыні прэзідыума Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Сергей Чыжык пасля атрымання дыплому пачынаў працаваць менавіта ў інстытуце механікі металапалімерных сістэм імя Белага. Прысвяціў навуковай дзейнасці ва ўстанове 22 гады. Уся маладосць тут прайшла. Таму ўдзел у юбілейных урачыстасцях для яго – гонар. Мне пашчаслівілася работаць здесь 22 года. Я отработал после распределения. Я что хочу сказать? Не потому, что я тут работал. Он действительно значимый институт не только вот в плане объемах республики, он известен в мире. Если говорить о достижениях института, то тут и нужно отметить и роль института фундаментальных исследований. Институт является лидером среди опубликованных работ, у них высокие рейтинги, цитируемые работы. За 50 гадоў развіцця Інстытут механікі металапалімерных сістэм імя Белага стаў сусветна вядомым і ператварыўся ў буйны акадэмічны навукова-тэхнічны цэнтр. Навукоўцы атрымалі новыя веды ў галіне палімернага матэрыялазнаўства, тэорыі трэння і зношвання. Вынікі створаных за паўстагоддзя навукова-даследчых і вопытна-канструктарскіх работ абагульнены ў больш як 130 манаграфіях, 200 доктарскіх і кандыдацкіх дысертацыях. За гэты час інстытут атрымаў звыш 2000 патэнтаў і аўтарскіх пасведчанняў на вынаходніцтвы. Распрацоўкі інстытута выкарыстоўваюцца на прадпрыемствах Беларусі, краін блізкага і далёкага замежжа. Прошедший год, предшествующий нашему юбилею, мы закончили очень успешно. Мы вошли в топ-10 научных результатов. Очень долго говорить научным языком, что это означает. Но я скажу, что на основе наших научных разработок используются полимерные детали при производстве трактора МТЗ, при производстве тормозных элементов для Белорусского металлургического завода. Или скажу, такой наш партнер Белнефтехим выпускает по нашим лицензиям, по нашим разработкам продукции импортозамещающей почти на 1 миллион рублей. Хуткоприбор, створенный в Институте механики металлополимерных сістэм сумесна з іншымі навуковымі установамі адправіцца ў космас. Яго даставіць на міжнародную касмічную станцыю, дзе ён будзе працаваць над выпрабаваннем палімерных матэрыялаў. Марына Джала, Яўген Макенка, тэлерадыёкампанія Гомель.